Для некаторых людзей гэты пакой можа быць найстрашнейшым месцам на зямлі. Па-за гэтымі чорнымі шторамі смяротныя павукі. Тысячы павукоў. І мы збіраемся штурхаць іх, злаваць іх, а пасля высмоктваць яд, які з'яўляецца на канцы іх вельмі даўгіх клыкоў. Я ніколі не падыйду бліжэй да лейка павуціннага. І для гэтага вельмі добрая нагода. Гэта лейка-павуцінныя павукі. Яны жывуць па ўсім Сіднеі, які атрымліваецца адзін з буйнейшых аўстралійскіх гарадоў. І яны рыюць падземныя норы. Іх лёгка пазнаць, бо на іх уваходзе павуцінне ў форме лейкі. Адсюль і назва павукоў. Але праз тое, што ім утульна ў цёмных прахалодных месцах, у іх могуць адбывацца нечаканыя сутычкі з людзьмі. Бывае, што падчас перыяду размножвання лейка-павуцінны самец пакідае сваю нару і перасоўваецца навокал толькі ўначы ў пошуках самкі. Але часам, ведаеце, яго цягне да прыгод. І ён пакідае сваю нару, можа сысці надта далёка ад яе. І таму ўранку, калі пачынае ўзыходзіць сонца, ён ужо надта далёка ад сваёй нары, каб вяртацца. Таму ён тыпу панікуе і шукае нешта часовае, каб схавацца на дзень. І што ён робіць? Ён пойдзе ў добрае, цёмнае, бяспечнае месца накшталт кучы адзення або пары туфляў на зямлі. Часта вы можаце пабачыць аўстралійцаў, якія лупцуюць свой абутак перад тым, як надзець яго. І калі вам не пашчасціць і вы атрымаеце ўкус, ён будзе балючы, бо даўжыня іх клыкоў можа дасягаць 1 сантыметра. Гэта, дарэчы, даўжэй за большасць змяіных клыкоў. А яд павука хуткі і смяротны. Мы доім толькі самцоў, бо яны ў 6 разоў больш таксічныя. Таму з яда самца атрымліваецца больш якаснае проціяддзе. Самая хуткая смерць ад лейка-павуціннага павука адбылася праз 76 хвілін. Крыху больш за гадзіну. Гэта вельмі хуткі, вельмі імклівы яд. У ідэале трэба заставацца спакойным, нацягнуць тугую павязку, а затым, як мага хутчэй адправіцца ў бальніцу. Яд утрымлівае сумесь пратэінаў, галоўным чынам дельта-гексатаксін. Пакуль ён цячэ па вашых сасудах, вы пачняце пацець, торгацца, слініць і адчуваць мурашкі па целе. Гэта праз тое, што яд дзейнічае на нервовыя клеткі, нейроны. У звычайных умовах нейрамедыятары штурхаюць нейроны, каб яны адчынілі іонныя брамы, дзе пазітыўна зараджаныя іоны натрыя цякуць унутр. Пераключэнне з негатыва на пазітыў выклікае выпуск нейрамедыятараў наступнага нейрона. Пасля іонныя брамы зачыняюцца, і клеткі вяртаюцца ў стан адпачынку. Але яд лейка-павуцінных павукоў не дазваляе зачыніцца іонным каналам. Таму нейроны выпускаюць поток нейрамедыятараў накшталт адрэналіна па ўсёй нервовай сістэме. Таму мышцы, якія звычайна пад поўным кантролем, атрымліваюць хуткія хаатычныя сігналы, ад якіх яны напружваюцца або сутаргаюцца, што вельмі пагана для сэрца, якое пачынае біцца хутчэй, падымаючы крывяны ціск і распаўсюджваць яд далей па целе. І неўзабаве ў целе скончваюцца нейрамедыятары. Без іх нервовыя клеткі больш не могуць казаць мышцам, што рабіць. Таму вы фактычна паралізаваныя. І гэта пытанне часу, калі вашае сэрца або лёгкія спыняцца. Людзям у прыватнасці не пашчасціла. Яд лейка-павуцінных не такі смяротны для большасці жывёл. Калі кагосьці накшталт вашага сабакі, ці ката, ці труса укусціць самец лейка-павуціннага павука, нават самец, у іх будзе вельмі мала сімптомаў. А пасля вас можа укусціць той жа самы павук, і вам будзе вельмі блага. Гэта таму, што яд узаемадзейнічае з кожным відам па-рознаму. Дельта-гексатаксін чапляецца да асабістага месца ў іонных каналах натрыя ў прыматаў, што выклікае хаос. Але гэтага ж самага месца няма ў іншых млекакормячых. Смяротныя выпадкі ў людзей праз гэты яд больш падобныя да супадзенняў. Ён дзейнічае толькі на беспазваночных, іхную здабычу і прыматаў. Таму ён вельмі таксічны для малпаў. І, вядома, мы таксама вельмі моцна пакутуем ад гэтага. Першыя людзі дабраліся да кантынента каля 70 000 гадоў таму. Але гэты павук развіўся 40 мільёнаў гадоў таму. І проста так аказалася, што ён вельмі смяротны для людзей. Таму выглядае на тое, што гэта проста няўдалае супадзенне, што яд, які спачатку эвалюцыяніраваў, каб эфектыўна забіваць насякомых, забівае нас.
Гэтыя людзі ў аўстралійскім рэптыльным парку спрабуюць прадухіліць гэта, ствараючы жыццёратавальнае проціяддзе. Але каб зрабіць яго, трэба яд ад павукоў. Насамрэч, мы амаль цалкам працуем на людскіх ахвяраваннях, каб працягваць збіраць яд. Усіх гэтых павукоў лавілі людзі, якія знайшлі іх на задніх дварах, ці ў басейне, ці яшчэ недзе. Вы ўсё пачулі правільна. Лейкапавуцінныя павукі сапраўды могуць жыць пад вадой да 30 гадзін. Яны гэта робяць праз малыя паветраныя пузыры, якія трапляюць у іх поўсць на жываце. Таму, калі пабачыце лейкапавуціннага павука на дне басейна, гэта яшчэ не значыць, што ён мёртвы. Зашмат эфектыўней працуем, калі атрымліваем ужо дарослых павукоў. Яны рухаюцца, яны сталыя самцы, і мы можам пачаць даіць іх адразу. Нам не трэба рабіць нічога дадатковага, каб вырасціць іх. І потым, так, мы іх тут доем. Вось як гэта робіцца. Спачатку іх штурхаюць. Гэта штосьці тыпу абароннай пазіцыі лейкапавуціннага павука. Яны падымаюцца вось так і раскрываюць свае клыкі. Часам яны вырабляюць кроплі яда прама на канцах кожнага клыка. Тады надыходзіць час малога пыласоса. Проста карыстаешся імі як алоўкам і тыцкаеш канец клыка вось так. Добра. Здаецца, крыху забраў. Так, кропля вялікая. Я ніколі не стану бліжэй да лейкапавуціннага. Скажем, мы доем каля 50 павукоў у дзень. Калі лічыць, што кожны павук выдзяляе ад 4 до 5 кропляў, то атрымліваецца, што збіраем толькі каля 250 кропляў яду. Таго, што мы маем зараз на канцы піпеткі, хапіла б, каб забіць, напэўна, каля дзясятка дарослых людзей. Каб атрымаць адзін флакон проціяддзя, ім трэба ўручную падаіць 150 павукоў. Гэта займае 12 гадзін. 12 гадзін. Шмат працы. 12 гадзін даіць павукоў, каб уратаваць аднаго чалавека. Лічу, яно таго вартае. Яд замарожваюць і дасылаюць у лабараторыю ў Мельбурне. І там уводзяць яго ў трусоў. Хоць яд і не такі таксічны для трусоў, як для людзей, усё адно пачынаюць з малой дозы. А пасля, праз тэрмін у 6 месяцаў, яны значна павялічваюць дозу, паколькі ў трусоў ужо сфармаваўся імунітэт. І калі яны змогуць вытрымаць 6-кратную смяротную дозу, збіраюць у іх кроў і круцяць яе ў цэнтрыфузе, каб раздзяліць антыцелы. Антыцелы гэтых трусоў ствараюць жыццяратавальнае проціяддзе. Трусы і людзі дастаткова падобныя, каб антыцелы трусоў маглі нейтралізаваць яд лейкапавуцінных у нашых целах. Кожны год лейкапавуцінныя павукі кусаюць каля 40 людзей. Звычайна праз-тое, што тыя не правяраюць абутак зранку. На шчасце, праз гэтую праграму ніхто не памёр з 81-го года. Таму за апошнія 40 гадоў мы не пабачылі аніводнай смерці ад аднаго з гэтых павукоў. Before we end today, I want to thank today's sponsor, BetterHelp. BetterHelp's mission is to make therapy more accessible to more people. And I think that's a really important goal. You know, finding a good therapist is hard, especially when you only have the options in your city. And it can be even harder to find time in your schedule to travel in and meet them. BetterHelp changes the game on all this. It's an online platform, it's remote, and by filling out a few questions, you'll get matched to a professional therapist. And if you don't really fit with that therapist, which is a common thing, you can easily switch to a new one for free without stressing about insurance, who's in your network, or anything like that. Regardless of if you have a clinical mental health issue like depression or anxiety, or if you're just a human being who lives in this world, who has fears or stresses, therapy can give you tools to approach your life in a very different way. And it's easy to sign up. There's a link in the description, which is betterhelp.com/Veritasium. Clicking on that link helps support this channel, but it also gets you 10% off your first month of BetterHelp, so you can try it out and see if it works for you. So I want to thank BetterHelp for sponsoring Veritasium, and I want to thank you for watching.